Казки для Дзівусі і ўсёй Беларусі. Казки для Дзівусі. Гэта тэатралізаваныя гісторыі для маёй дачкі, цудоўнай дзяўчынкі Дзівы і для ўсіх беларускіх дзетак розных узростаў. Вітаю ўсіх! Гэта падкаст «Казкі для Дзівусі і ўсёй Беларусі», а гэта значыць, што цудоўная казачніца Алена... Прывітанне! І казачнік Васіль ізноў разам з вамі. Сёння наш герой – выдатны беларускі паэт Уладзімір Дубоўка, якому ў ліпені 124 гады са дня нараджэння. Адна з нашых любімых казак называецца «Як сенячок да сонца лётаў». Напісаная яна была яшчэ ў канцы 1950-х гадоў. Гэта вельмі цікавая, вострасюжэтная гісторыя пра тое, што смеласць, мэтанакіраванасць і самаахвярнасць твораць сапраўдныя цуды. Пачынаем. Быў час, калі агню нідзе на свеце не было ў людзей. І цеплыняем і святло ўсё ад сонейка ішло. Зімой пакутаваў народ. Навокал сцюжа, снег і лёд, мароз гуляў як гаспадар. Амаль не грэла сонца з хмар. Нагараваўшыся зімой, прыйшлі да думкі ўсе такой: ад сонца б іскрачку адну прынесці ў нашу старану. Тады прасклалі мы агонь І грэліся каля яго. А як бы хто б гэта зрабіў, калі не маюць людзі крыл? Пасля надумаліся ўсе. Агонь нам птушка прынясе! А птушкі дружна на зямлі у часе тым з людзьмі жылі. Пайшлі да птушак грамадой сваёй вялікаю бядой. І вось гавораць птушкі ім: далёка так не паляцім. Не дапрасіліся ніяк. Адзін маленечкі сіняк ляцець да сонца згоду даў, чаго ніхто і не чакаў. Ляцеў і прыляцеў, там заспяваў вясёлы спеў. Сваім вясёлым спевам тым здзівіў ён сонейка зусім. Дык як жа ты сюды, а адкуль? Такіх здарэнняў на вяку яшчэ ні разу не было. Ляту з палескіх я балот. І расказаў пра ўсё як ёсць, маленькі гэты сонцаў госць. Нялёгкі людзі маюць лёс. Мяне прасілі, каб прынёс адну хоць іскорку для іх з агнёў палаючых тваіх. Прыдумаць не магу ніяк, што і сказаць табе, сіняк. Калі агню табе я дам, як занясеш яго людзям? Пакуль пабачыш ты свой бор, ці сам згарыш, ці твой убор. Ляцець памалу буду я, не спаліць іскарка твая. Ну што ж, сіняк, з табой рабіць? Агонь, як бачыш, сам гарыць. Вазьмі лучынку, прыпалі, нясі, як зможаш, да зямлі. Лучынку ўзяў ад сонца ён, заціснуў дзюбкую цаўё, пасля лучынку прыпаліў і паляцеў з ёй да зямлі. Ляцеў і прыляцеў ён да сваіх палескіх дрэў. Ляціць над Прыпяццю ракой, палессе бачыць пад сабой. Яго вітаюць птушкі ўсе. Сіняк ляціць, агонь нясе. Вітаюць людзі ўсе яго. Сіняк ляціць, нясе агонь! Пачуўшы спевы, гоман той, сіняк пачаў ляцець стралой. Агонь узняўся, абхапіў яго ад галавы да крыл. Увесь убор гарыць на ім, закрыў яго адразу дым. Але не выпусціў ніяк лучыну з дзюбачкі сіняк. Прынёс агонь, аддаў людзям, застаўся хоць без пер'я сам. Пазагараліся кастры, ад іскры полымя гарыць. А сінячок хоць не памёр, сядзіць галюткі ўвесь без пёр. Сумуюць птушкі навакол. Адзін маленькі пасвісцёл параду даў такое ўсім. Папёрку мы яму дадзім. Для нас не будзе страты ў тым, а ўбор адновіцца на ім. Адклад нідзе на лад не ідзе. Адразу ж памаглі ў бядзе. Здаецца, што адно пяро, а колькі пёр з усіх сяброў. Дапамагчы быў кожны рад, папёрку ўсе сабралі шмат. І аднавіўся зноў убор на сенячку з сяброўскіх пёр.
У кожнай птушкі колер свой, зімой бывае і вясной. На той чырвоны, сіні ў той, зялёны, жоўты на другой. І ён сам калісьці сіні быў, пакуль агонь не абпаліў. Не называлі б людзі так, каб іншы колер меў сіняк. Цяпер па памяці старой застаўся ўсё ж ён з назвай той. Хоць многа колераў на ім, хоць стаў стракаты ён зусім. Адзін пугач не даў пяра. Яшчэ пры гэтым дакараў. Яго я лётаць не прасіў. Узняўся тут страшэнны сквіл. На грубіянства і дакор аж загудзеў зялёны бор. Напалі ўсе на пугача, хто дзюбай б'е, Эй! хто за пляча. Эй! Пачаў даводзіць нешта ён. Калі ж далі з усіх старон схаваўся ціхенька ў карчы. Ад злосці керкае, сычыць. Як з дурнямі такімі жыць? Сядзеў да цёмнай ночы там, бо вінаваты быў ён сам. Ад той пары яго нідзе не ўбачыш ты ў ясны дзень. Калі ў гнёздах птушкі спяць, тады ён можа вылятаць. Ад той далёкае пары такі парадак у бары. А сінячку не дрэнна ў ім? А сінячку нядрэнна ў ім. Ён не баіцца нават зім. Пагрэцца ў зімовы час ляціць у вёску ён да нас. Не страшны тут яму мароз. Агонь ад сонца он прынёс. Пагрэцца мае права ён. Такі парадак з даўніх дзён ідзе ў нашай старане, і ён ніколі не міне. Дзівуся і ўсе беларускія дзеткі. Не будьце абыякавымі да чужых бедаў. Дапамагайце, тады ўсё ў нас будзе цудоўна. Гэта была казка Владзіміра Дубоўкі «Як сінячок да сонца лётаў», запісаная намі для падкасту «Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі». Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце, стаўце падабайкі, а вас будуць чакаць шмат новых цікавых файных гісторый. А мы пакуль развітваемся. З вамі быў казачнік Васіль І казачніца Алена. Да пабачэння. Пакуль-пакуль. Казки для Дівусі і ўсёй Беларусі.